Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Што паказала кампанія выбараў у Каардынацыйную раду». Сёння наш госць, доктар палітычных навук, дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч. Андрэй, прывітанне. Вітаю. 25-27 траўня пройдзе галасаванне за кандыдатаў у чальцы Каардынацыйнай рады. Сёння мы пагаворым пра вынікі агітацыйнай кампаніі, але на пачатку ўсё ж пра бягучую падзею сённяшняга дня, фактычна, гэта візіт Владзіміра Пуціна, які пачынаецца сёння і працягнецца 2 дні. Лукашенко ездзіць у Расію ледзь не штомесяц, нават часцей часам. Пуцін Беларусь значна радзей. Чаму вырашыў прыехаць зараз? Як вы мяркуеце? Чаму, власне, не зараз? Давно не быў наведаць набытыя тэрыторыі, умоўна кажучы, таму я не маю ніякіх інсайтаў, каб сказаць, чаму менавіта у гэты момант, але, мне падаецца, нічога тут такого канспіралагічнага асабліва няма. Все-таки з нейкай рэгулярнасцю і расійскі лідар таксама мусіць наведаць свайго саюзніка. Асабліва пасля таго, як ён наведаў Кітай, можна так на сімвалічным узроўні паказаць, што Беларусь таксама важны саюзнік, з ім таксама трэба размаўляць. І хто ведае, можа быць, і падчас візіту ў Кітай з'явіліся нейкія новыя ідэі, якія можна абмеркаваць з беларускім кіраўніцтвам. А ці можа это быць такім рытуальным жэстам? Як-ніяк, пры ўсёй умоўнасці, як бы мовіць, прайшлі ў Расіі выбары, Пуцін як бы аднавіў мандат і сімвалічныя візіты. Першы самому вялікаму, так бы мовіць, брату, старэйшаму, Кітай, а другой да малодшага, але таксама брата, да Беларусі. Гэтым мог быць патлумачаны гэты візіт рытуалам, так паложана? Рэшце рэшт, гэта будзе так скарыстоўвацца. Як я вже сказаў, гэта важна все-таки, каб часам з нейкай перыядычнасцю, Пуцін таксама прыязджаў у Беларусь. Хаця, думаю, што асноўным будзе сам візіт прысвечаны агульнай праблематыкі двухбаковых стасункаў. І гэта будзе асноўнае, што будзе абмяркоўвацца. Тым больш, што праблем хапае, звязаных з санкцый, з вайной і з іншымі пытаннямі. Думаю, што на гэтым будзе асноўны фокус. Але іншыя моманты сімвалічныя, думаю, што будуць таксама скарыстоўвацца. І, в прынцыпе, гэта, конечно, лагічна. Было б прадэманстраваць сваю нейкую такую павагу да адзінага фактычна саюзніка. Вы ўжо сказалі, што тэмай, хутчэй за ўсё, адной з тэмаў будзе вайна. У якім ракурсе? Ці не можа такой візіт, все-таки рэдкі як-ніяк, быць нагодай, пляцоўкай для таго, каб абвясціць нейкія важныя рашэнні, можа быць, пра ўдзел Беларусі больш шчыльны, больш глыбокі ў вайне на тым фронце ці на іншым? Можа, в Украіне, можа, в іншых месцах. Лукашенко нездарма апошнім часам наўпрост кажа, мы рыхтуемся да вайны. Так можа, Пуцін яе і прывязе? Думаю, што абвяшчаць дакладна не будуць. Гэта, в прынцыпе, не адпавядала б агульнай стратэгіі, ні Москвы, ні Мінска. Калі ўжо нешта будзе рабіцца, то рабіцца знянацку і аднаўляючы тое, што адбудзецца ці нейкая агрэсія, ці ўмяшанне. І увогуле, напэўна, зараз, па-перше, мы не бачым ніякіх прыкметаў падрыхтоўкі, рэальнай падрыхтоўкі да вайны, рыторыка рыторыкай, але калі казаць пра дыслакацыю войскаў, пра тое, да чаго яны рыхтуюцца, і да чаго яны дакладней падрыхтаваны, для якіх аперацый, мы не бачым падрыхтоўкі, стварэння нейкай групоўкі наступальнага характару на тэрыторыі Беларусі.
Таму нават калі нейкія рашэнні будуць прынятыя, то яны будуць патрабаваць некалькі месяцаў на разгортванне, падрыхтоўку і гэтак далей. Ну і зараз мы не бачым вялікай патрэбы ў Расіі у тым, каб Беларусь актыўна сваім войскам падключылася да вайны ва ўкраіне. Наадварот, зараз сітуацыя для Расіі складваецца вельмі спрыяльная на полі боя. Таму, напэўна, як і раней, перш за ўсё значэнне Беларусі будзе ў рамонце расійскай ваеннай тэхнікі, у прадукаванні зброі, ну і ў нейкіх іншых пытаннях, звязаных з падтрымкай матэрыяльна-тэхнічнага боку вайны. Напэўна, да, ну, зноў жа, зараз пытанне і нафтапрадуктаў таксама для Расіі стала больш важным, чым гэта было да гэтага, у сувязі з тым, што частка магутнасцяў была выведзена і пашкоджана, да, украінскімі узброенымі сіламі. Ну, на гэтым фоне я думаю, што няма сэнсу Расіі прыдумляць нешта іншае, і можна сканцэнтравацца менавіта на тым, каб надалей выкарыстоўваць Беларусь у якасці такой інфраструктуры і пэўнай такой базы для працягу ваенных дзеянняў. Ну, а цяпер все ж таки да выбараў каардынацыйную раду. Кампанія была досыць канкурэнтная, 12 спісаў. Незалежныя медыа, прынамсі, вось Радыё Свабода, даволі шырока ладзілі дэбаты паміж кандыдатамі. Яны як бы спрачаліся, агучвалі сваю пазіцыю і на іншых пляцоўках. Вось скажыце, якія кардынальныя, ну, скажем так, істотна розныя падыходы выявіла гэтая кампанія? Якія, як бы, шляхі на цяперашнім раздарожжы былі прапанаваныя? Я думаю, што кампанія вельмі добра паказала, што палітычнае размежаванне ў межах беларускага апазіцыйнага поля, яна адбываецца хутчэй па асобах, чым па ідэях. Ну, сапраўды былі прадэманстраваныя адрозненні. Ну, скажем, нехта займаў больш радыкальную пазіцыю ў дачыненні беларускіх уладаў, што неабходна яшчэ больш санкцый, можна планаваць нейкі сілавы сцэнар, ці нейкі іншыя магчымасці для ціску. Частка выступала за больш, ну, так бы мовіць, канструктыўную пазіцыю, асаблівым акцэнтам на тое, што не трэба дапускаць ізаляцыі Беларусі, што трэба неяк змякчаць наступствы для санкцый для беларускага грамадства і гэтак далей. Але ўсё адно, калі паглядзець уважліва на то, як фармаваліся спісы, якія не маюць склад, то патлумачыць гэтыя падзелы, да, паміж спісамі можна толькі персанальнымі стасункамі паміж асобнымі людзьмі, а не уласна ідэямі, не уласна нейкімі праграмнымі пазіцыямі. Таму што, ну, на самой справе можна знайсці у межах аднаго спісу часам людзей з рознымі поглядамі. Ну, але пры гэтым, да, у межах аднаго спісу звычайна тыя людзі, якія звязаны неяк арганізацыйна, нейкімі партнёрскімі стасункамі і гэтак далей паміж сабою. Таму мне падаецца, што гэта все ж такі хутчэй змаганне асобаў, чым змаганне падыходаў і ідэй. То есть гэта аснова такая, ну, персаналісткая, напэўна, да, у значнай ступені аснова для гэтай палітычнай кампаніі, ну, вельмі відавочная была на працягу апошніх месяцаў. То есть вы не ўбачылі якога-то змагання, ну, скажем так, розных бачанняў будучыні, ну, хай сабе апазіцыйнай, хай сабе эміграцыйнай? Не, я не побачыў, то есть задакучваліся розныя пазіцыі, але змагання не. І мне падаецца, што і для людзей, якія сачыліся ўсім гэтым, таксама важна было не столькі што людзі кажуць, але як яны кажуць, наколькі яны давяраюць канкрэтным там палітыкам, ці наколькі ім падабаецца, як яны гэта выказваюць. Ну, я проста гляджу па тым рэакцыям, якія можна назіраць у публічнай прасторы, маім непасрэдным асяроддзем.
Таму самі вось гэтыя падзелы не выклікалі вялікіх спрэчак і прям вялікіх дыскусій. Ну калі гэта толькі не тычылася нейкіх асабістых выпадаў, нейкіх такіх заляваных ці не вельмі выпадаў, што тычыцца там карупцыі, неправільных дзеянняў, памылак і гэтак далей. Калі казаць пра агульныя падыходы, мне не падаецца, што вось пад узняццё гэтага пытання яно выклікала сапраўдную рэакцыю палітычную, да? што гэтыя ідэі было сур'ёзна, то есть хацелася сур'ёзна абмяркоўваць, хацелася над імі дыскутаваць. Не, мне все-таки падаецца, што это быў просто такі фон для змагання паміж асобамі. Ну вось яшчэ одна такая асаблівасць, гэта апантаная кампанія супрадзення, якую вяла ўлада. І саму раду акрэсцілі экстрэмісцкім фармаваннем, і ўсе блокі, ўсе спісы таксама. І супраць усіх 257 кандыдатаў, супраць усіх распачалі крымінальныя справы і уже канфіскацыю маёмасці. Вот в сувязі з такой сітуацыяй, в сувязі з гранічнай небяспекай галасаваць знутры Беларусі, ваш прагноз яўкі на гэтых выбарах і ці будзе яна мець значэнне, ці будзе яна мець значэнне? Ну, скажем, калі прагаласуе 5 тысяч, калі 50, калі 100? Я не чакаю вялікай яўкі і як вынік ціску з боку ўлады, і як вынік працэдуры, прыватнасці з пашпартамі, да, якая выклікала, прынамсі, участкі людзей пэўную недаверы, неразуменне, чаму так складана, там ці яшчэ штосьці такое. Ну, я тут не кажу пра тое, наколькі гэта сапраўды адпавядае праўдзе, но але пытанне працэдуры галасавання таксама было добра пракамунікавана, мне падаецца, дэмакратычнымі сіламі. Ну і ввогуле дастаткова позна, да, сама схема была агучана. Ну і акрамя гэтага, нават калі браць сегмент незалежных медыа, я бы не сказаў, ну ці ввогуле прасторы, да, там сацыяльныя сеткі і іншыя, я не пабачыў нейкай сапраўднай кампаніі мабілізацыйнай на галасаванне. Той, як это звычайна робіцца, калі там запускаюцца розныя інфармацыйныя матэрыялы, робяць спецыяльныя падзеі, асобныя спісы, яшчэ праводзяць працу па мабілізацыі. Ну, гэтага, нельга сказаць, што зусім не было, але гэтага было вельмі мала і вельмі усечённа. Таму я не думаю, што у выніку ўдзел будзе вялікі, што праз гэтыя выбары атрымаецца мабілізаваць, прынамсі, нейкую частку беларускага грамадства. Пра Беларусь вы ўжо сказалі, што існуюць сур'ёзныя пагрозы для тых людзей, якія будуць удзельнічаць. Ну, прынамсі, яны пастаянна агучваюцца беларускімі ўладамі. Ну, але і за мяжой, мне падаецца, што вот такой глыбокай мабілізацыі для галасавання все-таки не адбылося. Хаця, паглядзім. Што тычыцца колькасці, конечно, каб у выбарах змагло прыняць удзел, скажем, 100 тысяч чалавек, прынамсі, это выглядала вельмі добра для легітымнасці такой структуры. Калі прыме удзел менш, ці нават значна менш, трагедыі, напэўна, не будзе. Для каардынацыйнай рады будуць знойдзены неабходныя словы апраўдання гэтай сітуацыі, тым больш, што яны сапраўды ёсць не толькі ў дзеяннях саміх апазіцыйных сілаў, але і ў дзеяннях уладаў, пра што ўжо казалася, рэпрэсіі, увогуле розныя захады па дэмабілізацыі, па запалохванню людзей і ўнутры краіны, і за межамі краіны. Будуць знойдзены іншыя аргументы, я думаю, для того, все-таки апраўдаць тое, што нават та колькасць, якая прагаласуе, гэта, в принципе, дастаткова, гэта все адно лепш, чым, там, скажем, вылучаць гэта проста ад грамадскіх арганізацый ці нейкіх ініцыятыў. Хаця ўжо для легітымнасці і ўнутранай, і знешняй гэта будзе
выглядаць ну не вельмі пераканаўчым. Андрей, а вот патлумачце, чаму ўлада так, што называецца, ўз'елася на каардынацыйную раду? Яе прапагандысты кажуць, што да ніякага значення эта рада мець не будзе. І гэтыя выбары, все будзе сфальсіфікаванае, падтасаванае, все это падман, лухта, абман і ні на што не ўплывае. Ну, калі ні на што не ўплывае, то чого вы так пераймаецеся? Чого они так пераймаюцца? Ну, я думаю, что такие дзеянні ўлады не мусяць здзіўляць. Урэшце рэшт, пасля 2020 года, асабліва недзе з 22 года, там, можа быць, другой пол 21-го, быў узяты курс на зачыстку ўсяго палітычнага поля, не то ўсяго палітычнага поля, незалежнасць ад таго, наколькі сур'ёзна з'яўляецца та ці іншая партыя, та палітычная структура, але проста зыходзячы з таго, ці з'яўляецца яна лаяльнай ці нелаяльнай. І у дадзенай логікі, ну гэта ўнутры краіны адбылося, і у дадзенай логікі змагання з любой праявай палітычнай актыўнасці, асабліва структур, якія адкрыта дэкларуюць сваю нелаяльнасць дзеючай палітычнай сістэмы, гэта ўжо ёсць пагроза. Калі гэта не ёсць пагроза актуальная палітычная, то есть дзейнічая сітуацыя, то гэта можа быць пагроза ў сітуацыі, калі ну, раптам сітуацыя ў Беларусі пагоршыцца, калі можа быць крызіс пэўны здарыцца, ён можа здарыцца па розным прычынам, да? Вот нешта з Лукашенко здарыцца, там, ці з вайной в Украіне, ці з эканомікай. І наявнасць такой структуры ў любым выпадку гэта ёсць пэўная, ну, это рызыка. То есть это реальная рызыка таго, што вот гэта такія структуры могуць ініцыяваць, арганізаваць, падтрымаць палітычныя дзеянні унутры краіны. Ну і людзі падчас крызісу таксама могуць шукаць пэўныя альтэрнатывы і выходзіць на апозіцыйнай структуры. Ну, за апошнія 30 гадоў мы, прынамсі, некалькі разоў бачылі тое, як людзі ў нейкай крызіснай сітуацыі пачыналі шукаць, напрыклад, інфармацыю ў незалежных медыа. Пачалі звяртацца да апозіцыйных палітыкаў. Конечно, 2020 год это найбольш такі відавочны прыклад, але і былі і меншыя па маштабу падзеі, скажем, вот 17 год, так, і пратэсты, звязаныя з дэкрэтам пра тунеядства. Таму для беларускай улады проста вельмі важна займацца не толькі ліквідацыяй ну, нейкай рэальнай пагрозы, але і патэнцыйных пагрозаў, змяншэння рызыкаў. І ў гэтым кантэксце дзеянні яны выглядаюць, ну, не то што апраўданымі, прынамсі лагічнымі, сыходзячы з таго, што, в прынцыпе, адбываецца ў краіне, тым больш, што нейкіх абмежаванняў, якія раней існавалі па ўжыванню рэпрэсіі, зараз няма. Можна рабіць, в прынцыпе, все, што захочаш, і пры гэтым атрымліваць там падтрымку з боку Масквы, там Пекіна, там і іншых партнёраў беларускіх уладаў. То есть іх зараз зусім не хвилююць пытанне маштабу рэпрэсій. Таму першая прычына яна ўнутрыпалітычная, гэта сапраўды спроба все-таки ізаляваць любыя спробы альтэрнатыўнай палітычнай актыўнасці, ну, таксама павялічыць недавер да гэтых структураў, зменшыць іх capacity, да, іхнія магчымасці праз вось такія рэпрэсіі. Але гэта одна частка справы. Другая частка справы гэта знешнепалітычная, таму што беларускія дэмакратычныя сілы яны так ці інакш выступаюць, ну, можна сказаць, партнёрам, да, для урадаў многіх заходніх краін, ну, ці прынамсі партнёрам па дыалогу, ці як гэта назваць, ну, прынамсі яны з імі кансультуюцца, яны з імі абмяркоўваюць розныя пытанні, адбываюцца рэгулярныя сустрэчы на ўзроўні Міністэрства замежных спраў, на палітычным узроўні. Таксама ў асобных краінах значэнне беларускай дыяспоры заўважна, ну, прынамсі за яе актыўнасці, за наяўнасці сувязяў і наяўнасць легітымнага органа,
за мяжой. Гэта таксама праблема для знешнепалітычнай дзейнасці беларускіх улад. То есть гэта значна ускладняе працу на еўрапейскім кірунку. І таксама лагічна тут выглядаюць спробы неяк аслабіць гэтай структуры. Калі іх немагчыма цалкам знішчыць, то прынамсі значна аслабіць і такім чынам зменшыць іхні магчымы ўплыў на прыняцце рашэнняў у Еўропе і ў Злучаных Штатах. Ну, адпаведна, малы, напрыклад, удзел у выбарах людзей, зніжэнне адпаведна легітымнасці, ну, прынамсі, не зніжэнне, но але так пастановка пад пытаннем, да, легітымнасці новаабранага складу Каардынацыйнай рады. Ну, гэта той механізм, які можа ўплываць на тое, што значэнне голасу гэтых інстытуцый будзе меньшее для патэнцыйных партнёраў. А вот теперь про это значение. Днями Центр новых ідэяў і ініцыятыва «Ёсць пытанне» правялі апытанне пры дапамозе ботаў Viber і Telegram, апытанне сярод прадэмакратычнай часткі беларускага грамадства. Як вы будете галасаваць на выбарах у Коаардынацыйную раду, калі будзеце? Ну, вось вынікі. Першае месца – гэта каманда Латушкі і Руху за свабоду, 31%. І калі пералічыць па блоках, якія больш за 3% набіраюць, это абсалютны лідар, пераможца, 52%. В сувязі з гэтымі дадзенымі апытання, в сувязі з іншымі чыннікамі, вядомымі вам, вядомымі іншым, якую новую палітычную ролю можа адыграць новы склад Коаардынацыйнай рады? Новую палітычную ролю? Ну, палітычная, то есть Коаардынацыйная рада, калі выбары будуць паспяховымі, калі там будзе кансенсус, большасць кансалідаваная, да, у гэтай структуры, яна можа стаць больш кіруемай, то можна чакаць, што просто суб'ектнасць Коаардынацыйнай рады вось на поле пазіцыйным, яна стане больш заўважная. І вага, адпаведна, ну, калі гэта будзе перамога Латушка, то ягоная палітычная вага значна павялічыцца. Потому што зараз Коаардынацыйная рада працуе хутчэй як такі дыскусійны клуб, ну, прынамсі, она працавала апошнія гады такім чынам. В связи з тым, што там не было кансалідаванай большасці нейкай, было вельмі складана знаходзіць кансенсус па многім пытанням, агучваць дакладную палітычную пазіцыю, ну і гэтак далей. Калі ўсё-такі выбары адбудуцца такім чынам, што будзе гэта кансалідаваная большасць, тому што адзін спіс пераможа, ці таму што пераможа хоць там 2-3 спісы, ну, в сэнсе, набяруць вялікую колькасць галасоў і можна будзе стварыць трывалую кааліцыю. Гэта можа значыць, што палітычная вага, якая зараз была, ну, напэўна, все-таки пераважна у офісе Святланы Ціхановскай і аб'яднаным пераходным кабінеце, яна будзе змяшчацца, вось гэта вага у бок Коаардынацыйнай рады. Можа быць, потым з паступовым выхадам яе на ператварэнне ў якасці асноўнага палітычнага органу. Ну, в связи з тым, што проста будзе магчымасць апеляваць да легітымнасці, будзе магчымасць там праз выбары, якія вот зараз адбыліся, не адбыліся толькі ў 2020 годзе. Магчыма, таксама праз тое, што проста актыўнасць будзе значна больш вялікая. І, ну і да, гэта можа значыць сур'ёзнае пераструктураванне беларускага дэмакратычнага поля. І можа быць яшчэ адзін важны факт, ну, ці можа так, важнае наступства можа быць у выніку гэтай кампаніі, што асобныя палітычныя групы, якія зусім не змогуць мабілізаваць падтрымку, якія да гэтага все-таки былі дастаткова актыўнымі там інфармацыйным поле і так далей, яны ўжо будуць не разглядацца ў якасці патэнцыйных палітычных суб'ектаў. І ўвогуле палітычнае поле дэмакратычнае можа стаць значна больш кансалідаваным і значна больш аднастайным.
вот по вынікам гэтых выбараў. То есть такое пэўнае структураванне можа адбыцца. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта была праграма «Пік свабоды». З намі быў доктар палітычных навук, дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч, а таксама з вами быў я, Юрый Дракахруст. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, якімі будуць вынікі, прынамсі, выбараў у каардынацыйную раду, вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў праграме «Пік свабоды».